клуббы Беларусі ў госці ДаН у, у горадзе надбухам прайшоў чарговы фестываль бррэст-аўта-фэс 2014. А праграме фэсту у яго ўдзельніках раскажа Юры Печар фестываль аўтааматара вобразце праходзіць трэці раз на гэты раз іх была рэкордная колькасць 18 клубаў амаль з усёй Б белеларусі асноўная мэта профілактыка дардорожна-транспартных здарэнняў і павышэнне культуры ва адджня сярод маладых уельльнікаў дардорожнага руху арганізатары дзяржа інспек брской в области і кіраўніцтва аўтакклуба у нас на да дорогах блізкой области увеличлось количество дарожна-транспартных происшествий па віне маладыхводдзіителей поэтому необходимо делать на любые профилактические мероприятия которые конечно же повлияют на безопасность на дорогах поэтому вот на таких вот мероприятиях мы мы хотим обратить внимание именно на взаимопонимание между участниками дорожного движения аутоаматоры до фестиваль приехали не поодинку А у каждого автомобиля родные, близкие, знакомые сябры. Так что и подтримать своих час конкурсов звуку каждой команды было кому. Мероприятие серьезное автомобильное, но э, та команда, которая заняла первое место а это Лагуна Клуб два года назад. В прошлом году совместная команда Пежо Ситроен. Ну и теперь многие хотят доказать, что не только водители французских автомобилей могут занимать высокие места. Поэтому дух здорового автомобильного соперничества присутствует, поэтому здесь 18 автоклубов сегодня это рекорд. Одна из самых интересных и видовищных часток программы фестывалю Эстафета. У е ўваходзіла проходжанне хуткага участка трасы за мінімальны час. Фігурнае ваджэннеаўтамамобіля з заднім ходам, акуратная язда між шлішкамі са шклянкой воды на даху машины і автофутбол. Паралельна з гэтым удзельнікам здавалі і віданне правілаў дорожнага руху так, як на экзаменах удае. Упершыню сярод удзельніка была і каманда, здзячата інспекцыі в об областисці пра па-за конкурсам. Першае месца ў конкурснай праграме атрымала команда вольва клубба.ое Рнолагона, тре у прыхільніках БВ. Юраппету, Араксан крывецкі, абласныя навіны, браст.